Васіль Суёнак, з вайны сустрэлі мацяркі сыноў. З вайны сустрэлі мацяркі сыноў і выглядалі, радзілі нявестак. А сын яе дадому не прыйшоў. Прыйшло кароткае, прапаў без вестак. Сябры пасмуткавалі, землякі, слязу змахнула потайкі дзяўчына. Не вернецца, знаць лёс яе такі, ды толькі сын для маці не загінуў. Яна знаходзіць тысячы прычын, чаму так доўга сын ей в дарозе, чаму не ідзе раскладзіць ёй маршчын і высушыць на родным твары слёзы. Яна між рэчаў самых дарагіх кашулі сына бережна хавае, святочным днём падоху каля іх стаіць, гамоніць з імі, плача і ўздыхае. І ёй успамінаецца тады, як сын казаў, вярнуся, не загіну. Чакай мяне, чакай. Ідуць гады, і кожны дзень чакае маці сына. Васіль Быкаў, урывак з твора «Незагоенная рана». На пагорку збочыць дарогі, на ўзлеску, звычайна ярка і чыста, неяк у гэты халодны восеньскі вечар бялеў каменны абеліск з зоркай наверсе. Звычайны вайсковы помнік тым, хто не дайшоў да Берліна. Хістаючыся ад горкіх прадчуванняў, што хлынулі ў яе душу, Тэкля сышла з дарогі і, узнімаючы нагамі некрануты плашч шапатлівага лісця, падалася да помніка. Ён быў дагледжаны, падпраўлены і нядаўна пабелены. Гэта журботны напамінак вайны. Невялікая магілка з завялай травою і высахлымі немудрагілістымі вянкамі старанна падраўняна. Пахабляваная штыкеціне агароджа, афарбаваны зялёнай фарбай, як і належыць вайскоўцам. На адным баку абеліска чарнела ўмураваная ў яго дошчачку з нядужа скрабна напісанымі, але выразнымі літарамі, з пісьма пахаваных байцоў. У роспачы, павісшы грудзьмі на агароджы, старая ўпілася ў гэтыя радкі жалобных слоў.